28 ліпеня ў Літву зноў заляцеў дрон з тэрыторыі Беларусі. Жыхары Вільні атрымалі смс з папярэджаннем не набліжацца да дрона і паведамляць у спецыяльныя службы. Беспілотнік пакуль не знайшлі. У неба над Літвой былі паднятыя 4 самалёты-выведнікі НАТО. Гэта заўсёды магчыма, што Расія можа атакаваць нас. Але я адчуваю сябе ў поўнай бяспецы, бо мы ў НАТО, і я давяраю нашай абароне. З-за расійскай агрэсіі мы вымушаны быць гатовыя да вайны, але я б не хацеў быць параноиком. Все время есть такая возможность, но мы пока спокойные. Как говорится, 100% не можешь гарантировать, но надежда есть. А что напасть может, так это тоже большая возможность. Украина же это уже использовала. Улады Літвы пакуль мяркуюць, што украінская супрацьпаветраная абарона магла збіць з курсу расійскі дрон, які ўдзельнічаў у атацы на Украіну, але правяраюць усе варыянты. Падобны інцыдэнт адбыўся і 10 ліпеня, калі ў Літву трапіў расійскі беспілотнік Гербера. Тады Літва выказала Беларусі пратэст.